Ісус ішов узбережжям, за собою Ён клікаў дорогу, каб людзі чулі слов Божых правду. О, Єзу, на мяне ты спаглянуў, з твоих вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на березе кіну, каб з табою распачаць новы лом. Ты моих рук потребуешь, кропель поту і шчырага сэрца, нязломнай веры, маёй адвагі. О, Єзу, на мяне ты спаглянуў, з твоих вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на березе кіну, каб з табою распачаць новы лом. О, Єзу, на мяне ты спаглянуў, з твоих вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці лодку я на березе кіну, каб з табою распачаць новы лом. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня в костеле мы отзначаем свято перамянення Пана. Иисус перед своими вучнями перамяніўся на горы Табор, каб открыть кавалак сваёй боскасці, калі можна так сказаць, каб даць магчымасць вучням зазірнуць менавіта у сапраўдную Божую істоту. Таксама сёння першы чацверг месяца, традыцыйна ў гэты дзень мы молімся аб пакліканнях да службы святарскай для законнага жыцця, місійных пакліканнях. Традыцыйна ў нашай парафіі ў гэты дзень святая імша цэлебруецца ў інтэнцыях аб новыя святыя пакліканні. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами.
вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучай Царя, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Ласкавый Ойче, в славном переменении Твоего единородного Сына, Ты подтвердил таемницы нашей веры сведчением Моисея и Ильи и показал хвалу, якая нас, Твоих усыновленных детей, чакае. Ученикам мы заўсёды слухаліся Твайго умілаванага Сына і разам з ім маглі атрымаць вечную спадчыну, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Даніеля. Я бачив, як ставили троны, і старадаўні сеў. Адзенне ягонае было белае, як снег, а валасы на галаве ягонай, як чыстая ваўна. Трон ягоны быў, як полымя агню, а колы, як палаючы агонь. Вогненная рака разлівалася і выцякала ад яго. Тысячы тысячаў служылі яму, і 10 000 дзясяткаў тысяч стаялі перад ім. Суд сеў, і разгарнуліся кнігі. Бачыў я ў начных візіях, вось разам з аблокамі нябеснымі ішоў нібы сын чалавечы. Наблізіўся ён да старадаўняга і быў падведзены да яго. І дадзена яму была ўлада, і гонар, і валадарства, і ўсе народы, плямёны і мовы служылі яму. Улада ягоная, вечная ўлада, якая не адымецца, і валадарства ягонае не будзе знішчана. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан найвышейший, валадарить на всей землі. Пан найвышейший, валадарить на всей землі. Пан валадарить, нехай радуется земля, нехай веселятся шматликие выспы. В облако и темрава кол яго, справедливость и право основа ягоного трону. Пан найвышейший, валадарить на всей землі. Гор, як воск, растопятся перед обличчям Пана, перед обличчям Пана всей землі. Небесы обвещают Его справедливость, и все народы бачать Ягоную славу. Пан найвышейший,
валадарыць на ўсёй зямлі. Бо ты, Пане, найвышэйшы на ўсёй зямлі, вельмі узвялічаны над усімі богамі. Пан найвышэйшы валадарыць на ўсёй зямлі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў, яго слухайце. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. За духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус узяў Пятра, Якуба і Яна, брата яго, і павёў іх адных на высокую гару, і перамяніўся перад імі. А аблічча яго зазяла, як сонца, і адзенне яго стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Майсей і Ілля, і размаўлялі з ім. Пётр сказаў у адказ Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, і вось голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце, не бойцеся». Калі яны ўзнялі свае вочы, нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. І калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце пра гэтае бачанне, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых». Гэта слова Пана. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, як ужо на пачатку, ва ўступе да святой імшы, пачулі гэта сённяшняе свята, свята перамянення. Як мы пачулі ў Евангелія, дакладна Езус узяў некалькі сваіх вучняў, Пятра, Якуба і Яна, і на гары Табор перамяніўся перад імі. Што значыць перамяніўся? Яны у якімсьці сэнсе, можна сказаць, убачылі яго боскую натуру. Напэўна, не так, каб дасканала ўбачылі, таму што наша людская абмежаванасць не дае нам магчымасці убачыць паўнату гэтай Божай натуры. Але адбылася так званая эпіфанія. Яны пачулі голас Бога Айца: «Гэта мой сын умілаваны». Яны убачылі выразнае сведчанне. Напэўна, гэты момант, як мы пачулі, далі іх напалохаў, але адразу яны добра там пачуліся, сказалі: «Добра нам тут быць. Мы тут і 3 намёты паставім, і гатовы застацца тут». Але пасля крыху спалохаліся, і далей Езус кажа: «Не кажыце нікому». Мае дарагія, увогуле, навошта гэты момант з'явіўся ў жыцці вучняў? Вельмі шмат даследчыкаў, праўда, Святога Пісання гавораць, што менавіта гэты момант у жыцці з'явіўся вучняў для таго, каб іх падтрымаць на шляху да святасці. Езус Христос, дакладна разумеючы, што яны спаткаюцца з вялікімі цяжкасцямі, яны, можна сказаць, стомяцца ў дарозе,
хацеў паказаць ім таксама славу, якая чакае напрыканцы, якая будзе ўзнагародай. І яны гэта вельмі добра адчулі, таму што яны сказалі, добра нам тут ёсць. Ім хацелася там застацца. Яны менавіта так, як Бог гэта запланаваў, адчыталі. Адчыталі гэты момант якосьці сапраўднай радасці і задавальнення. Задавальнення не па якойсьці прычыне зямной, а менавіта радасць з прысутнасці побач з імі Бога ў іх жыцці. Дарагія браты і сёстры, але далей адбылося, што ўсё гэта знікла, і жыццё вярнулася на свае, скажам так, на свае рэльсы. Дарагія браты і сёстры, ці гэтае перамяненне адбываецца ў нашым жыцці? Відавочна, што так. І ці нам у гэтыя моманты добра? Таксама відавочна, так. Ці нам хочацца адтуль некуды? Не. Але, як і ў выпадку з вучнямі Езуса Хрыста, гэта вельмі хутка знікае. Напэўна, гэтае перамяненне, якое мае падтрымаць нас, яно выглядае крыху іначай. А яно нам вельмі неабходнае. Яно нам вельмі неабходнае. Мае дарагія, можа, крыху так яшчэ вернемся. Ёсць шмат прыкладаў, і вучні, каб не стаміліся. Чалавек, які нешта доўга робіць, ён можа стаміцца. Прыходзіць такі момант, калі здаецца, усё гэта дарэмна. Усё неяк не так. Усё незразумела. Асабліва, калі мы паглядзім яшчэ на жыццё людское, которое пачынаецца, праўда, як малое дзіця, вядома, а потым чалавек становіцца дарослым у паўнаце сваіх сіл, а потым прыходзіць старасць. Клопат, хваробы, свядомасць адыходу з гэтага свету, неабходнасць спаткання смерці, і гэта ўсё прыгнятае чалавека. І чалавек думае, навошта, дзе? Можа, нічога няма. І гэта якоесьці святло, бачанне, яно нам неабходна і патрэбнае. Мае дарагія, ці ёсць гэтае святло ў нашым жыцці? Відавочна так, толькі, можа, не ў такі спосаб, калі Бог стаіць побач з намі і адсланяе крыху, праўды пра сябе, крыху сваёй боскасці. Але гэтая падтрымка, яна прыходзіць да нас як Божае благаслаўленне. Як тыя моманты, у якіх мы адчуваем радасць. Паверце, калі мы зазірнём у сваё жыццё, мы заўсёды нешта такое ўбачым. Убачым нешта, што нас, гледзячы на нашае жыццё, у той момант вельмі парадавала. Што нас падтрымала, што напоўніла нашае жыццё сэнсам. Чарговы раз паказала, што я нешта варты, напэўна, у вачах Божых. У якісьці спосаб дало магчымасць адчуць прысутнасць Бога ў нашай жыцці. Напэўна, кожны чалавек можа гэта знайсці. Толькі, мае дарагія, вельмі часта мы праходзім міма гэтага. Заўважце, гэта як у гэтай прымаўцы, як трывога, так да Бога. Бо вельмі часта, калі чалавеку добра, ён не хоча думаць пра штосьці іншае, ён хоча там застацца ў гэты момант. Мы тады не задумваемся, ці гэта Бог нам даў, ці не, нам тады добра. Мы цешымся, мы перажываем. Але вось калі гэта ўсё знікае, чалавек вяртаецца, праўда, да жыцця, становіцца на тыя рэльсы звыклага, шэрага жыцця чалавечага, скажам, лёсу, ношы гэтага чалавечага жыцця. І нам нешта пачынае далягаць, мы тады успамінаем, ці гэта варта. Мае дарагія, я сёння хацеў бы, каб мы застанавіліся крыху, ці можа мы так не прайшлі міма гэтага перамянення у нашым асабістым жыцці. Не ў тым сэнсе, што мы яго не заўважылі, але ў тым сэнсе, што мы
мы, можа, толькі парадаваліся і не ўсведамілі сабе Божай прысутнасці ў гэты момант. Чаму я так кажу? Ну, відавочна так, таму што, мае дарагія, заўважце, вельмі часта паўтараю, як мы прыходзім да касцёла, заўважце просьбы і малітвы, інтэнцый нашых, аб чым мы молімся, праўда? І аб чым мы просім. Памерлыя гэта асобная справа, праўда, тут мы ўжо як вельмі добрыя хрысціяне і вельмі добрыя нашчадкі, і гэта вельмі правільна і добра, але інтэнцыі за жывых, праўда? Там заўсёды просьбы аб здароўі, аб тое, што нам далягае. Вельмі рэдка можна спаткаць інтэнцыю праслаўлення Бога, напрыклад. Ёсць інтэнцыі ўдзячнасці, праўда, гэта ўжо штосьці, але іх не так шмат. А інтэнцыя падзякі Богу за яго прысутнасць у маім жыцці. Я хіба на сваім жыццёвым шляху не спаткаў такой інтэнцыі. Вось. Гэта не ў тым сэнс, што мы, праўда, нешта не разумеем. Гэта ў тым сэнс, што нам там добра тады. Нам хочацца паставіць гэтыя 3 намёты і быць у гэтым. Нас не займае часта другі бок гэтай гісторыі. А вось сённяшняе свята, яно гаворыць пра тое, што, можа, варта было б над гэтым задумацца. Таму што гэтыя моманты, яны вельмі важныя. Яны часам нас падтрымаюць, яны часам у складаныя хвіліны даюць нам гэтую матывацыю, даюць нам разуменне, навошта і чаму. Чаму не можна апусціць рукі? Чаму мы павінны? Даюць свядомасць прысутнасці Бога ў маім жыцці нават тады, калі вельмі складана і вельмі цяжка. Таму няхай сёння будзе Бог праслаўлены за яго перамяненне, за тое, што Ён у клопаце аб нашае збаўленне, насколькі гэта магчыма, хоча паказаць нам хвалу і тую ўзнагароду, якая падрыхтавана да кожнага з нас. Няхай нашыя сэрцы будуць той добраю глебаю, якая прыме гэтае святло Духа Святога, якое дазволіць нам убачыць тое, што мы фактычна не можам убачыць за абмежаваннямі нашай натуры. Няхай нашая вера адкрые нам тое, чаго не дазваляюць не убачыць нашыя вочы і не дазваляе зразумець наш розум. Амен. У свята перамянення Пана прадставім Айцу Нябеснаму нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб Христус перамяняў сэрцы ўсіх яго вернікаў. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб яны маглі цешыцца трывалым спакоем і развіццём міжкультурных адносін. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бедных і пакінутых, каб міласэрнасць бліжніх перамяняла іх лёс. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за багатых, каб багацце не перамяняла іх сэрца ў горшы бок. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, каб праз усю вечнасць яны аглядалі зяючае аблічча Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб пакліканні да службы святарскай, манаскага жыцця, аб місійныя пакліканні туды, дзе Бог прагне абвяшчаць сваё Евангелие. Няхай добрыя маладыя сэрцы будуць напоўненыя Божай руплівасцю, каб дзяліцца добрай навіной з тым, хто хоча яе пачуць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб з Еўхарыстыі мы чэрпалі сілы для духоўнай перамены. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, будь ласкавы прыняць нашыя пакорныя просьбы і дапамажы нам узрастаць у святасці праз Хрыста, Пана нашага.
Христе, взнесла любов, живи у покорных чистых сердцах, и просим скрухой наполняй, почути наши слова и думки. О наш лагодный Володар, Тебе, Айцу Святому Духу, подяка вечная и хвала, няхай гучить нестомно. Амен. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Боже наш Ойче, освяти принесенное нами дары прославное переменение Твоего Сына, и очисти нас от бруду грехов, святлом Его славы, яки живее и владарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серці. возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён даў бачыць сваю хвалу выбраным сведкам, а яго цела, падобнае да нашага, зазяла незвычайным бляскам. Такім чынам ён умацаваў сэрцы вучняў, каб не паддаліся спакусе крыжа. А ўсяму касцёлу, які з'яўляецца яго містычным целам, даў надзею, што ўсе яго верныя дасягнуць хвалы, якою зазяў сам Хрыстус, галава касцёла. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце.
Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наші. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, и будь ласкавы згодна з Твоей волей дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Спакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак спакою. Покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Целый свет, земля и море, все живое у просторы. Выславляйте милость Божу, заспевайте песню Божу, песню Божу. Станьте вы с поклоном годно пред судовным даром Бога. У крышинцы белой хлеба есть сапраўдны Бог пан неба, Бог пан неба. Человеком Творца стаўся, дзеля нас на мукі даўся, і сканаў на дрэве крыжа да Айца
нас наблизить. А теперь для нас без конца світить густые, як сонца. Життя дайним став ён хлебом і єднає вірних з небом, вірних з небом. Ми пошану Богу зносим, пробачення вінав просим, каб життя міть з нашим Паном у айчині вічний. Амен, вічний. Амен. Молимся. Небесный Ойче, у таємниці перамянення Ты показав нам хвалу Твоего Сына, ученика по евхаристичний спожиток, який ми прийняли, допомог нам стать для Його подобними, праз Христа Пана нашого. Амен. Пасля благословлення буде виставлення Найсвятейшого сакраменту, помолимся у інтенції об покликанні. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христа. Дякуєм Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце, Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Присталися, перелися. Jezu, почуй нас. Єзу, вислухай нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Милуйся над нами. Świętая Trójca, Jedyny Boże, Jezu, Synie Boga Żywego, Jezu, odlustrowania Ojca, Jezu, jasne światła wiecznego, Jezu, Wolodaru chwały, Jezu, Słońca Sprawiedliwości, Jezu, Synie Panny Maryi, Jezu najmilejszy, Jezu najcudowniejszy, Jezu Boże mocny, Jezu Ojcze будучого światu, Jezu Wiestunie Wielkiej Rady, Jezu najmogutniejszy, Jezu najcierpliwejszy, Jezu najposłuchmianiejszy, Jezu cichy i pokorny sercem, Jezu wzór czystości, Jezu, jaki lubisz nas, Jezu Boże supokoju, Jezu dawca życia, Jezu wzór cnotą, Jezu, jaki pragniesz duszą naszych, Jezu Boże nasz, Jezu przytulak nasz, Jezu Ojcze ubogich,
Езу скарбе верных, Езу добрый пастыр, Езу святло праўдзівае, Езу мудрость прадвечная, Езу добрыня бязмежная, Езу дорога и жыццё нашае, Езу радасць анёлаў, Езу валадар патрыярхаў, Езу настаўнік апосталаў, Езу вучитель евангелістаў, Езу мужнасць мучанікаў, Езу святло веравызнаўцаў, Езу чыстасць паннаў, Езу корона ўсіх святых. Будь да нас літасцівы, даруй нам, Езу. Будь да нас літасцівы, выслухай нас, Езу. Ад усяго злога выбаў нас, Езу. Ад граху усялякага, ад гневу Твайго, ад подступаў сатаны, ад духа нячыстасці, ад смерці вечнай, ад занядбання натхненняў Тваіх, праз таямніцу святога ўцелаўлення Твайго, праз нараджэнне Тваё, праз дзяцінства Тваё, праз найсвяцейшае жыццё Тваё, праз труды Твае, праз крывавы пот і муку Тваю, праз крышы пакінутасць Твае, праз знясіленасць Тваю, праз смерць і пахаванне Тваё, праз уваскрашэнне Тваё, праз унебаўшэсце Тваё, праз Тваё ўстанаўленне найсвяцейшай Еўхарыстыі, праз радасці Твае, праз хвалу Тваю. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Езу. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Езу. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, Езу. Езу, пачуй нас. Молімся. Усемагутны Божа, адары нас боязю і бясконцай любоўю да святога імя Твайго, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго ўзмацняеш у трываласці любові сваёй, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Пане Езу, які клічаш каго захочаш, пакліч многіх з нас да працы для Цябе, для працы з Табою. Ты, які сваім словам асвяціў тых, каго паклікаў, асвяці нас дарамі веры ў Цябе. Ты, які падтрымліваеш пакліканых у цяжкасцях, дапамажы перамагчы і нам, сучаснай моладзі, нашы цяжкасць. А калі клічаш кагосьці з нас, каб прысвяціць яго цалкам сабе, няхай ад самага пачатку Твая любоў распаліць гэтае пакліканне і дазволіць яму ўзрастаць і вытрываць аж да канца. І няхай так станецца. Амэн. Да Бога, які няспынна апякуецца сваімі дзецьмі і вядзе іх па жыццёвым шляху, узнясём нашыя малітвы. Ты даручыў нашаму папу Льву пастырскую апеку над усім касцёлам, адары яго нязломнай верай, жывой надзеяй, апостальскай любоўю. Выслухай нас, Пане. Будь з біскупамі, святарамі, з усімі, хто прысвяціў сябе Твайму служэнню, дай ім свайго Святога Духа, еднасці, любові і спакою. Выслухай нас, Пане. Ты хацеў, каб Твае вучні былі соллю зямлі і святлом свету, Пане Езу, вядзі, асвячай сваіх святароў. Выслухай нас, Пане. Пашлі работнікаў на жніво сваё, каб праславілася імя Тваё сярод усіх народаў. Выслухай нас, Пане. Умацуй у пакліканні кансекраваных асоб, якія пакінулі ўсё дзеля Хрыста, Сына Твайго, учыні іх жывым Евангелем і сведчаннем святасці Касцёла. Выслухай нас, Пане. Настаўнік добры, дай маладым пазнаць свой шлях, які Ты падрыхтаваў для іх.
каб ажыццяўляючы сваё пакліканне, яны сталі па-сапраўднаму шчаслівымі. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе за ўсіх хрысціянаў, учыні, каб яны, жывучы згодна са сваім пакліканнем, сведчылі перад светам пра Тваю любоў і дабрыню. Выслухай нас, Пане. Пане Езу Хрысте, найвышэйшы Божы пастыр, Ты паклікаў апосталаў, учыніў іх вестунамі добрай навіны. Схілі да сябе гарачае і прыстойнае сэрца маладых людзей, учыні іх сваімі паслядоўнікамі. Учыні, каб падзялілі Тваё жаданне паўсюднага збаўлення, заўважылі маленні братоў і сясцёр усяго свету аб дары веры і ўзаемнай любові. Адказваючы на Твой заклік, няхай працягваюць місію ўзрастання Касцёла і стануць соллю зямлі. Твой міласцівы покліч звярні да сэрцаў дзяўчын чыстых і великадушных, адары іх прагненнем евангельскай дасканаласці, пасвячэння справам Касцёла і Евангелія і чынення добра патрабуючым людзям. Валадарка свету і маці Касцёла, вазьмі ў свае рукі нашу малітву аб шматлікіх і добрых святарскіх і законных пакліканняў. Прадстаў іх Сыну свайму Езусу Христу, нашаму Пану, які жыве і валадарыць з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Молитва за тых, хто рыхтуецца да святарства і законнага жыцця. Пане Езу Хрыста, Ты аддаў сваё жыццё да збаўлення людзей і стаўся вечным святаром. Просім Цябе за тых, хто рыхтуецца да святарства і законнага жыцця. Ахіні іх ласкаю свайго благаслаўлення. Аддалі ўсялякія спакусы і ўмацую святасці, каб яны ахвотна і за данасцю пазнавалі Цябе і такім чынам падрыхтаваліся да пачэснай службы ў Тваім касцёлам. Асаблівым чынам давяраем Табе клерыкаў, выхавацеляў, выкладчыкаў нашай вышэйшай духоўнай семінарыі у Гродні. Асаблівы спосаб давяраем новыя 6 пакліканняў, якія на гэтым тыдні сталі семінарыстамі. Давяраем законныя супольнасці, пакажы ім сэнс і вартасць паклікання, каб яны штораз больш моцна любілі Цябе і ядналіся з Табой, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Amen. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Amen. Молимся. Боже, Ты нас аднаўляеш праз найсвяцейшы сакрамент. Няхай ён напоўніць нашае сэрца асалодай Тваёй любові і дапаможа імкнуцца да невымоўных багаццяў Твайго валадарства. Праз Хрыста Пана нашага.
Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Милость Божию в сердце моим распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить знов. Ми, брати у Христе, єднає нас любов, пісня хвали Богу хай гучить знов. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды и навеки вечные. Аминь. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастак злого духа. Покорно просим, нехай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князь,